Чацвёртай раніцы мітынгі, рэканструкцыі і афіцыйныя прамовы ў Беларусі адзначылі дзень усенароднай памяці ахвяраў Вялікай Айчыннай вайны і генацыду беларускага народу. Дату, якую ўлады ператварылі не толькі ў жалобную, але і ў выразна ідэалагічную. Галоўныя акцыі прайшлі традыцыйна ў Берасці, у горадзе, які першы прыняў на сябе ўдар 22 чэрвеня 1941, аднак разам з памінаннем загінулых гучалі ўжо звыклыя для афіцыйнага Менскага палітычныя пасылы пра ворагаў, захад і агульную гістарычную праўду. З дымам, выбухамі і крыкамі пачалася раніца ў Берасці а 4-й гадзіне менавіта ў час, калі 85 гадоў таму Нямецчына напала на Савецкі Саюз, у Берасцейскай крэпасці правялі маштабную рэканструкцыю яе абароны. Побач афіцыйны мітынг рэквіем, замежная дэлегацыя і форум так званай саюзнай дзяржавы. Аднак у рыторыцы беларускіх і расійскіх уладаў гэты дзень усё часцей гучыць не толькі як нагода ўшанаваць памяць ахвяраў, але і як інструмент сучаснай палітыкі з намёкамі на новых ворагаў і супрацьпастаўлення сябе захаду. Ну і вядома, што Берасцейская крэпасць гэта адно з асноўных месцаў ушанавання памяці вайны, і там жалобная дата ператварылася не толькі ў дзяржаўнае мерапрыемства, дзяржаўны рытуал, але і ў даволі агрэсіўны спектакль. Ну, з крыкамі, сцэнамі расстрэлаў і гвалту, як сёння ў Берасці, паказвалі памяць пра вайну без каментара. І да нашага эфіру далучыўся Павел Баркоўскі, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння, з якім і звернем увагу на сённяшнюю падзею. Вітаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Вось паглядзелі мы, як выглядае сённяшняе ушанаванне памяці замест траўру, як бачым, інсцэніроўкі, нейкія спектаклі нават, і мы так з Валерам перад эфірам назвалі карнавалізацыя вайны, тое, што адбывалася. Наколькі, на вашу думку, гэта адпавядае ввогуле ўшанаванне памяці падзеі, як яна мелася б выглядаць? Дзякуй. Сапраўды, тое, што адбываецца з палітыкай памяці ў Беларусі і ў Расіі, гэта не зусім, напэўна, тое, што варта было б рабіць для ўшанавання менавіта ахвяраў і памяці продкаў. Бо фактычна сапраўды мы маем нейкія такія тэатралізаваныя прадстаўленні, у якіх звяртаюцца да адных і тых жа фактычна сюжэтаў, альбо да нейкіх баявых сутыкненняў, альбо да сцэнаў карніцкіх аперацый супраць беларускага насельніцтва. І ўсё гэта робіцца фактычна толькі для аднаго, каб даказаць вось той ідэалагічны канструкт генацыда беларускага народа, што фактычна беларускі народ выключна быў ахвярай гэтай вайны і ніяка не меў дачынення, напрыклад, да таго, што рабілася савецкімі ўладамі да яе пачатку. То бок вся гэтая падрыхтоўка, пакт Молотава-Ріббентропа і гэтак далей. Павел, ну, вось гэтую вайну можна ж параўнаць з папярэднімі гадамі. Цяпер яе пхаюць у кожную і з кожнай дзіркі. У нас што, у грамадстве настолькі замала гэтай памяці пра вайну, што дзяржаве даводзіцца, па сутнасці, ствараць, канструяваць гэтую памяць, насаджваць яе, прывучаць людзей да нейкага больш маштабнага, вайнізаванага разумення тых падзеяў. Як не дзіўна, сапраўды вельмі шмат момантаў для гераізацыі ў сённяшняй гістарычнай палітыкі ўладаў. Бо калі пачынаць гісторыю сучаснай Беларусі фактычна ад часоў Другой сусветнай вайны, нават прамінаючы папярэдні этап існавання беларускай дзяржаўнасці ў СССР,
то сапраўды, а што застаецца? Вось застаюцца гэтыя кадры вайны як прыклад гераізму простага народу, які змагаўся з чужым прышэсцем. Але натуральна, што каб палітра інтарэсаў улады была нашмат шырэйшай, яны б, канешне, маглі выкарыстоўваць для гэтага і перыяд Вялікага княства літоўскага, і перыяд Рэчы Паспалітай, і в прынцыпе, і полацкага княства, і тады б гэта, напэўна, была б больш разнасная тая гісторыя. Ну, а сёння гэта яшчэ і накладаецца на сучасныя падзеі. Вайна ў краіне і так ці інакш уцягнутасць Беларусі ў гэтую ваенную кампанію Расіі. Ну, вось варта адзначыць таксама, што за гэтыя гады Вялікая айчынная вайна і гэтае свята ператварылася не проста ў дзень, калі Нямецчына напала на Савецкі Саюз, а зараз актыўна кажуць пра генацыд беларускага народа. Вось як бы калі ацаніць увесь перыяд асвятлення і тое, як дзяржаўная прапаганда паказвае і препадносіць грамадзянам гэтую вайну, то як адбывалася гэтая эвалюцыя рыторыкі афіцыйнага Менска і, можа быць, таксама Масквы ў дачыненні да Дня памяці Вялікай айчыннай вайны? Ну, мы бачым, што ёсць сапраўды пэўнае адрозненне ўсё ж такі ў палітыцы памяці пра вайну у афіцыйнага Мінска і Масквы, таму што у маскоўскай сітуацыі мы назіраем феномен, які атрымаў на родзе назву пабедабесія, то бок гэта фактычна такая вельмі спрошчаная маніпулятыўная версія падзей, дзе СССР і яго наступніца Расія абвяшчаюцца фактычна адзіным пераможцам у вайне, дзе роля ўсіх астатніх саюзнікаў антыгітлераўскай кааліцыі прыніжаецца, фактычна зводзіцца да такога лозунгу «можам паўтарыць», як быццам бы вайна вялася не пра вызваленне Европы ад нацызму, а пра нейкія імперскія амбіцыі Сталіна ў тыя часы. І, адпаведна, у Беларусі сітуацыя крыху іншая. У нас, відавочна, няма у грамадстве такого кансэнсуса наконт «можам паўтарыць», хутчэй наадварот. У беларусаў існуе кансэнсус наконт таго, каб не было вайны ніколі ізноў. І улады гэта разумеюць, і таму стараюцца з аднаго боку узгадваць пра гэтыя падзеі, але все ж таки культываваць міф не воіна-пераможца, а все-таки міф ахвяры таго, што вось быў маштабны генацыд беларускага народа, які амаль у беларускай сітуацыі ледзьве не перакрочвае трагедыю яўрэйскага народа, і, адпаведна, неправамерна выкарыстоўваючы міжнароднае паняцце генацыду, якое ў міжнародным праве выкарыстоўваецца вельмі у вузкім значэнні, беларускія ўлады фактычна маніпулятыўна спрабуюць паказаць, што народ беларускі гэта ахвяра, што ён такім чынам выпадае за межы усялякай крытыкі, у тым ліку крытыкі дзеючай улады, ну і, адпаведна, мае права на любыя дзеянні, якія палічыць мэтазгоднымі сёння. Павел, але ж гэта выглядае як шизофренія. З аднаго боку культ ахвяры, генацыд, а з іншага боку у афіцыйных пабліках гэтыя мерапрыемствы называюцца як свята. То бок пачатак вайны, генацыд гэта свята. Вось гэта шизофренія, гэта папросту так атрымалася, альбо гэта робіцца наўмысна, на вашу думку? Ну, для прапаганды гэта відавочна адсутнасць нейкага такого канфлікту лагічнага, бо яны могуць суіснаваць у рэжыме, калі ў адзін і той жа час называюць святам тое, што з'яўляецца момантам трагедыі для людзей. І гэта ўжо неаднаразова здаралася, не так даўно была гісторыя ў Расіі, дзе фактычна павіншавалі з двайным святам маці чалавека, які загінуў на сучаснай вайне, так званай спецыяльнай ваеннай аперацыі в Украіне. І таму для прапаганды гэта не нейкае парушэнне логікі, але для здаровага чалавечага сэнсу натуральна, што мы павінны не святкаваць гэтыя падзеі, мы павінны адзначаць гэты дзень як дзень смутку, жалобы, памяці пра ахвяраў і займацца сапраўднай камемарацыяй, то есть паказваць, якія сапраўды адбываліся падзеі, як тыя ці іншыя рашэнні генералаў, палітыкаў таго часу адбіваліся на лёсе простых людзей,
наколькі апраўданыя ці не міфы пра партызанскі рух, наколькі тая ж самая калабарацыя ў часе вайны была вымушаным крокам ці нейкім фактам здрадніцтва супраць беларускага народа. Все такія тэмы нам трэба разбіраць, і гэта павінна быць менавіта аб'ектыўны гістарычны аналіз, а не нейкая ідэалагічная спецаперацыя. Калі мы кажам пра ідэалагічную спецаперацыю, у нас ёсць яшчэ адно меркаванне. Палітычны аглядальнік Вадзім Мажэйка называе такую падачу гісторыі спробай нацягнуць трагедыю мінулага на патрэбы сённяшняй прапаганды, калі памяць пра вайну выкарыстоўваюць не для асэнсавання, а для мабілізацыі і пошуку чарговых ворагаў. Давайте паслухаем і вернемся да абмеркавання. Расійская прапаганда тут ідзе яшчэ далей і выставляе сабе тым, хто мае помсціць, мае пайсці ваяваць. Беларуская прапаганда, дзякуй Богу, не ідзе ў гэты кірунак, не актывізуе людзей, каб мы ішлі ваяваць супраць Захада. Но паколькі Расія проста ваюе, то там ужо прапаганда ішла вось да гэтага працяга вайны. У прынцыпе, гэта цалкам класічная імперская палітыка, паспрабаваць цяперашнюю вайну нацягнуць на нейкі гістарычны досвед, каб паказаць людзям, маўляў, глядзіце, які творыцца жах, это ўсё тое, што было 6 гадоў, дзе дабаявалі, мы мусім працягнуць. Бовая маніпуляцыя, зрэшты, гэта ж прапаганда. Вось тое, што Вадзім Мажэйка адзначае, беларуская прапаганда не ангажуе ісці ваяваць, для нашага грамадства крышачку іншы ад маскоўскага курс, кірунак – гэта добры знак? З аднаго боку добры, гэта паказвае, што улады бачаць абмежаванасць свайго ўплыву на беларускае грамадства. Яны разумеюць, што яны не змогуць сілком зацягнуць беларусаў на вайну. Але, тым не менш, гэта не азначае, што мы такім чынам абаронены ад любых канфліктаў. Сёння, на жаль, сітуацыя, калі тая ж Украіна вымушана ставіць Беларусі ультыматумы у сувязі з відавочна непрыяцельскімі дзеяннямі супраць яе грамадзян, якія дапамагаюць здзейсняць Беларусь. Гэта ўжо паказчык таго, што нашу краіну могуць так ці інакш уцягнуць у вайсковыя дзеянні проста таму, што в такой ситуации нельга быть напалову за ці супраць. Тут трэба альбо вызначацца і ісці ў дакладны нейтралітэт, альбо все ж таки разумець, якія наступствы могуць быць для краіны, для яе дзяржаўнасці і агулам для лёсу людзей. Павел, магчыма, тое, што вось грамадства ў масе сваёй не хоча, не прымае ідэі вайны, вось нейкіх агрэсіўных дзеянняў. Магчыма, гэта хаваецца не толькі ў менталітэце беларусаў, але і ў выхаванні якраз нашых пакаленняў, дзе вось такого пабедабесія не было. Але калі звярнуць увагу на тое, што цяпер робяць з беларускай моладзю, як лукашэнкавыя прапагандысты вайны, гэтак і расійскія, то валасы дыбам становяцца і з'яўляюцца дзіцячыя патрулі ўздоўж беларуска-украінскай мяжы, дзеці там летні з садкоў ужо цягаюць эти аўтаматы, ім даюць у рукі. І вось гэты весь патрыятызм пры гэтым, што важна, ён адбываецца падкрэслена без беларушчыны, у якім бы тое не было выглядзе альбо форме. Толькі Расія, толькі Савецкі Саюз. Напярэдадні ў тым жа Берасці выступаў патрыарх Кірыл, который ўсім стаяў і гаварыў, што вот Россия, наше общее отечество, частью которого была есть Беларусь. Ось ці маем мы, акрамя ўсіх вось гэтых ваенных дзеянняў вакол Беларусі, цяпер і такую неабвешчаную вайну за беларускую моладзь, за беларускія наступныя пакаленні. І хто ў гэтай вайне можа перамагчы? Пытанне сапраўды важнае, і сапраўды прапаганда зараз шмат робіць для таго, каб беларускую моладзь зацягнуць на свой бок. І гэта і праз сістэму школьнага выхавання, і праз ваенна-патрыятычныя лагеры. Але калі яны рыхтаваліся да цяперашняй вайны, яны вельмі замарудзілі. Бо нават тых некалькі пакаленняў, якія яны змогуць такім чынам ангажаваць, будзе відавочна недастаткова для таго, каб весці гэтую вайну ці абараняць рэжым. Гэта мусіла весціся сістэматычная праца цягам дзесяцігоддзяў. Тады бы гэта мела хаця б нейкі сэнс для менавіта мэтаў эскалацыі рэжыму.
Натуральна таксама, што і бацькі гэтых дзяцей, фактычна там пакаленне 30-40 гадовых беларусаў, яны все ж таки выхоўваліся ў іншай рыторыцы і в іншым разуменні, што такое вайна і чаму гэта шкодна. І наврад ці яны будуць пацвярджаць тэзісы прапаганды, якія прасоўваюцца на ўзроўні школ. І як мінімум на ўзроўні сям'і мы будзем мець все ж такі супраціўлення, вось гэта рэзістэнс, які не дазволіць большасці маладых людзей все ж таки ўцягвацца ў гэтую спіраль нянавісці і нейкага такого ура-патрыятызму. Ну, вось вы ў адным са сваіх адказаў таксама адзначылі, што дзяржаўная прапаганда Беларусі выкарыстоўвае канцэпт генацыду і канцэпт мінулага. Чаму, на вашу думку, ўсё ж такі нейкія траўмы шукаюцца, напрыклад, а не дасягненне для таго, каб трансляваць нейкія ідэалагічныя наратывы? Ну, перадусім, сам рэжым, відаць, пастроіў сваю прапаганду такім чынам, каб менавіта праз культ нейкай траўмы збудаваць вось той самы культ святасці ці нейкай такой непахіснасці для беларускага народа і дзяржавы ў нынешнім варыянце. Пра гэта, дарэчы, звярнуў увагу вядомы амерыканскі даследчык нашага рэгіёна Тымаці Снайдер, які кажа, што якраз аўтарытарныя рэжымы вельмі інструменталізуюць вось гэтае паняцце вайны, паняцце ахвяры для таго, каб апраўдваць свае дзеянні сёння. Гэта відэа ёсць на беларускай мове в Ютубе, вельмі раю паглядзець. І там ёсць якраз адказы на пытанне, як працуе прапаганда і чаму вось гэтыя спрошчаныя формы разумення гісторыі Беларусі, яны патрэбныя прапагандзе, каб навязваць беларусам зусім іншы погляд на саміх сябе і на сваю гісторыю.